Якою би цікавою не була книга, її рідко отримується скончити за один заход. Нарешті виставляємося, закриваємо книгу і що? Назавжди забуваємо об тим, на якої сторонки спинилися? Ну, звісно, ні, ми з вами читачі свідомі і використовуємо закладки. Ну, ті, як варвари, згинаємо сторонки. Але ті було так завсюди, і як закладками користалися раніше? Так, ви добре розумієте, зараз буде невеличкий екскурс у історію речі, про які ми у основному не той, як часто задумуємося. Почнемо з такої невеличкої цікавої історії, яка мала місце бути у житті святого Колумби. Там описується історія ірландського монаха Колумана Ела, який одночі сидів у своїй келлі, читав книгу, вивчав неку літературу, а у гэты ж самый час муха так само сидела на гэтай книжке, перешкоджала читанню і, ну, здається, так само вивчала літературу некалькі з другого боку. Колуман Ела, конечно, зробив тое, что зробив на его месте кожен из нас. И он помолился, звернулся до Иисуса и загадал Мусе сесть ось прямо на той радок, на яким он спынился, и сидеть там, покуль монах не вернется. И так как у гэтым была замешана боска воля, муха, конечно, подпарадковалася и задавалася там, как самая эксцентричная закладка у истории человечества. Конечно, мухи не были прабатьками ваших закладок с китянятами, и все началось, как у истории книжных вокладок, со скуры и пергаменту. Уже на початку своего развития книги имели острую потребность у закладках, бо и первые скрутки, и первые книги были велизарными по своих померах, и такое, конечно, за один день ты не прочитаешь. Тому уже у першым стагоддзі нашай з'явіліся першыя згадванні пра закладкі, а самыя дакладныя згадванні ўжо з 6 стагоддзя. Першыя закладкі вырабляліся са скуры з падшытым пергаментам і шчодра ўпрыгожваліся арнаментамі. Таксама падшываліся да вокладкі для большай зручнасці. То бок адна кніжка, адна закладка. Але чым бліжэй да сярэднявякоў, тым больш разумнымі становіліся закладкі, ну і, здаецца, іх вытворцы. Ужо недзе паміж 13 і 16 стагоддзям з'яўляюцца выключна папяровыя такія закладкі-кліпсы з папяровым колам, на якім былі адзначаны нумары абзацаў, якія можна было прымацаваць да старонкі з боку, і вось на гэтым коле адзначыць не толькі на якую старонку, на якой вы спыніліся, але і вось на якім радку. Яны таксама маглі прымацоўвацца да вось гэтай закладкі асноўнай, якая падшывалася да вокладкі. То бок гэта выглядала як такая невялічкая папяровая стужка, а на ёй папяровае кола з нумаркамі. Таксама вельмі зручна і даволі цікава. Але куды часцей можна было сустрэць больш простыя варыянты кшталту шаўковых стужак. Такія закладкі ў асноўным былі хутчэй прыгожымі, чым зручнымі. Але, ну, сапраўды, калі ў 15 стагоддзі вы можаце дазволіць сабе мець кнігу, то і эканоміць на закладках таксама не будзеце. Таму гэтыя шаўковыя стужкі мелі усялякія пляценні, срэбраныя ніці і іншыя ўпрыгожванні, якія выходзяць далёка за межы арнаментаў і іншага. Такія нават лічыліся добрым падарункам. Напрыклад, іх у 16 стагоддзі атрымлівалі каралі-каралевы ад іх каралеўскіх друкарняў. У гэты жа час пачаліся такія невялічкія эксперыменты не толькі з матэрыялам, але і з формай самой закладкі. Напрыклад, з'явіліся такія закладкі, якія вырабляліся ў форме стралы альбо сэрца. Такія, каб вось ты закрываеш кніжку і зверху бачна, што яна вось такой незвычайнай формы. Захаваліся да сённяшняга дня і больш сімвалічныя экземпляры. Напрыклад, у Біблії 1642 года была ўкладзена такая пляцёная закладка з партрэтам караля Карла I і надпісам нешта кшталту «З турмы хутка вернецца ваш палонны кароль». Яна была створана за год до того, як палонны кароль не вернуўся больш ніколі з турмы, таму яна такая больш іранічная і нават сумная крыху. Гэта быў чаканы паварот, нечаканы паварот гэтай історыі ў тым, што ў 2006 годзе гэтую закладку скралі з сейфа брытанскага і замежнага біблейскага таварыства. Дзе яна зараз, невядома.
Да, 17-го стагоддзя закладкі ўсё часцей рабілі папяровымі, і даволі папулярнымі былі такія тонкія папяровыя паштоўкі з карцінкамі на рэлігійную тэматыку, каб вы, пакуль чытаеце рэлігійныя тэксты, маглі бачыць, што Ісус сачыць не толькі за вашымі дзеяннямі, але і за вашым чытаннем. Але іх было не вельмі зручна выкарыстоўваць, бо папера хутка сапсавалася, калі ты перакладваеш яе з адной кніжкі ў другую. Так працягвалася да 1830 года, пакуль не адбылася невялічкая, такая маленькая і гордая закладачная рэвалюцыя. Была вынайдзена брыстольская папера альбо брыстольская дошка. Гэта такі некі варыянт сучаснага картону, вельмі плотная перфаваная бумага у некалькі слоёў, якая дазваляла не толькі друкаваць там некія карціначкі альбо тэкст, але яшчэ і рабіць усялякія ажурныя упрыгожванні, з-за чаго такія вось закладкі выглядалі як кружва. І гэта такі самы блізкі да сучаснасці варыянт закладак, бо яны ўжо тады былі даволі плотнымі, іх можна было ўжываць больш, чым адзін раз у адной кнізе. І брыстольскую паперу таксама можна было выкарыстоўваць як падставу для вышыўкі. То бок дзяўчыны самі на ёй вышывалі там важныя для іх словы, нейкія кветачкі птушак. Гэта быў не толькі такі вельмі асабісты і нават крыху рэлігійны падарунак, але яшчэ і дэманстраваў, якая дзяўчына таленавітая. Да верхняй і ніжняй часткі такой брыстольскай паперы прымацоўваліся усякія махровыя стужкі, але такія закладкі ўжо не падшываліся да вокладак, бо іх можна было ўжываць больш, чым адзін раз. А ў 1855 годзе на ёй пачынаюць друкаваць непасрэдна карцінкі з тэкстам, і гэта становіцца адным з самых папулярных варыянтаў закладак для тых, хто не мае дастаткова грошай на нешта неверагодна шыкоўна раскошнае. Пакуль брыстольская папера заваёўвае сваё месца ў сэрцы тагачасных чытачоў, недзе ў Ковентры адбываецца сапраўдная трагедыя, бо фабрыкі, якія выраблялі шоўк там, терпець ад французскіх фабрык, якія заваёўваюць гэты час рынак. Што рабіць? Адзін з майстроў Ковентры, Томас Стывенс, знаходзіць даволі цікавае выйсце з гэтай сітуацыі. Ён пачынае рабіць на жакардавых ткацкіх станках вось кніжныя закладкі. Прычым такія, што яны вось выглядалі неверагодна. Дзякуючы ткацкім станкам, на іх можна было зрабіць амаль што любы малюнак, узор ці тэкст. І больш за тое, гэтыя закладкі былі двухбаковымі. Гэта зручна вылучала такія закладкі на фоне іншых, і таму хутка яны сталі вельмі папулярныя, і нават іншыя фабрыкі па ўсёй краіне, па ўсёй Еўропе пачалі вырабляць такія ж. Самыя іх і да сёння называюць стывенграфамі, і некаторыя блытаюць вось увогуле, называючы стывенграфамі ўсе шаўковыя закладкі. Але, ну, канешне, гэта толькі тыя, што былі выраблены ў Ковентры. За ўвесь час існавання гэтай фабрыкі Томаса Стывенса было выраблена больш за 9 соцень дызайнаў розных, якія ўключалі ў сябе нават вельмі складаныя сюжэты кшталту «Леді Гадзівы» альбо там партрэтаў манархаў і іншага. Але і нешта больш простае і блізкае, як кветачкі і рэлігійныя тэксты. Цікавы момант, у пачатку 20-го стагоддзя былі папулярны такія мемарыяльныя шаўковыя закладкі, якіх стваралі ў памяць пра памерлых блізкіх і сяброў. Там у асноўным быў не тэкст прысвечаны памерламу, але часам былі і такія даволі падрабязныя прыгожыя партрэты. Але падчас першай сусветнай вайны гэтая традыцыя неяк была знішчана. Бліжэй да канца 19-го стагоддзя закладкі набываюць выгляд, які больш-менш звыклы для сучаснага чытача. Гэта каляровыя прастакутнічкі з малюнкамі, вырабленыя са шчыльнай паперы, дзякуй брыстоль, і
Их можна набыць нават у крамах цэнтралізавана. Больш не трэба вышываць сабе самому шаўковую стужку. Канешне, зразумела, што вырабленнем такіх закладак займаліся ў асноўным гандляры кніжкамі або друкарні, і яны хутка зразумелі, што можна на адным баку друкаваць малюнак, а на іншым сваю рэкламу. Так хутка такія кніжныя закладкі ператварыліся ў рэкламныя зборнічкі. Там пасля кніжных друкароў у гэтым пачалі ўдзельнічаць першымі тытунёвыя канторы юрыдычныя і гандляры печывам. У гэты жа час у амерыканскіх школах пачынаюць выдаваць закладкі без рэкламы тытуня, як узнагароду для малодшых школьнікаў, як падзяку за добрыя паводзіны і поспехі ў навучэнні. Хутка гэта традыцыя таксама распаўсюджваецца і на Еўропу, і гэта таксама невялічкі такі штуршок у развіцці кніжных закладак. У гэты час друкуецца даволі шмат розных закладак па ўсім свеце, і ў Нідэрландах нават пачалі друкаваць такія, што ў іх адзін бок заўсёды заставаўся пустым, каб гандляры маглі набываць шмат такіх закладак і самі дадрукоўваць сваю рэкламу на адваротным баку. Цікавы момант у тым, што ва Францыі якраз выданнем закладак займаліся ў асноўным такія непрофільныя кампаніі, назовем так, як аўтамабільныя альбо чыгунка выпускала свае закладкі, іншыя, і ўсе яны былі з настолькі шчыльнага картону, што іх можна было выкарыстоўваць замест канцылярскіх нажэй. Некаторыя так і рабілі. Як ні дзіўна, шоўк і папера не былі адзінымі варыянтамі матэрыялаў, і ў 1880 годзе ў ігру ўступае целлулоід пластмаса, такого спецыфічнага перламутравага белага колеру. Яна выглядае амаль як слановая кость, то бок дорага-багата, і гэта пачынаюць таксама ўжываць па ўсім свеце. Першымі закладкі з целлулоіду пачынаюць вырабляць у Германіі, і на іх у асноўным адціскаліся кароткія фразы, ну, таксама рэлігійны размест, як «Бог ёсць любоў», і, але і нешта больш кранальнае, як «Я ніколі цябе не забуду». Чым больш актыўна развівалася вытворчасць кніжных закладак, тым часцей яны вытворцы стваралі цэлыя калекцыі, серыі закладак, аб'яднаных адной тэмай. І такі пік такой вытворчасці прыйшоўся на 1930 год. І ў гэтым безумоўны фаварыт – гэта венская тытунёвая кампанія «Олшау», якая ў сваёй калекцыі закладак з пісьменнікамі і паэтамі са ўсяго свету вырабіла больш за 1000 розных дызайнаў. Зараз яны, канешне, такі лакамы кавалачак для калекцыянераў. Але, канешне, афіцыйна набытая закладка ніколі не была адзіным варыянтам таго, як пазначыць месца, дзе вы спыніліся падчас чытання. Ужо ў філабіблоне 1344 года Рычард де Беры скардзіцца на тагачасных чытачоў пра тое, што вось яны паз ногцямі пазначаюць радкі, дзе спыніліся, укладваюць у кніжкі саломінкі, загінаюць старонкі. Але кожны раз чытае кнігу, як можна так па-варварскі загінаць яе вуглы. Таму завіцеце сабе такую парадную закладку, якую вы будзеце з пыхай перакладаць з кніжкі ў кніжку. Ну ці заставайцеся самім сабой. У рэшце-рэшт Рычард де Беры меў сваю рацыю. Чытацкія звычкі ўжо даволі даўно не мяняюцца.